Хвала Христу! Вітаю вас на чарговай лекцыі па вывучэнні Матвея, па паглыбленні святого Евангелия, Евангелия ад Матвея. І чарговы наш урывак з Нагорнай пропаведзі, 5 раздзел, вершы 38-42. Вы чулі, што сказано: вока за вока і зуб за зуб. А я вам кажу: не адплачвайце злому. Калі хто ударыць цябе па правай шчацэ тваёй, падстаў яму і другую. Калі хто захоча судзіцца з табою і ўзяць у цябе кашулю, аддай яму і плашч. І калі хто цябе змусіць ісці з ім 1 мілю, ідзі з ім 2. Таму, хто просіць у цябе, давай, і не адварочвайся ад таго, хто хоча пазычыць у цябе. Вось такі урывак Святога Пісання з Нагорнай пропаведзі. І сказаў бы, напэўна, што гэта мы ўжо не адзін, напэўна, урывак. Я казаў, што это з найцяжэйшых урыўкаў. Цяжкія да зразумення, як і ўся Нагорная пропаведь. Яна такая вельмі радыкальная, як на наш спосаб мышлення чалавечы. І гэта адзін з такіх, сказаў бы, самых найменш зразумелых для нас тэкстаў, і нават, можа, больш узбуджае ён кантраверсій, чым хаця б шчаслівыя ўбогія духам, бо іх царства Божае і так далей. І спрабуем, насколькі гэта для нас магчыма, акунуцца ў гэты тэкст, паразважаць, пра што тут ідзе размова. Па-першае, чуем у 38 вершы: вы чулі, што сказано вока за вока і зуб за зуб. Это адзін з такіх прынцыпаў старога запавету, часта ён на слыху, і ў нас таксама, што вось это такія злыя норавы старога запавету. Я быў некалі здзіўлены, калі пачуў такі каментар даследчыка Бібліі, выкладчыка, который казаў, што насамрэч, як бы гэта дзіўна не гучала, але вось гэты прынцып старога запавета – гэта праяўленне гуманнасці. Пра што ідзе размова? Пра тое, што людзі, сапсаваныя грахом першародным, і ізраільскі народ таксама ў гэтай катэгорыі знаходзіцца, яны не ведалі меры ў тым, каб выносіць помсту. І, напрыклад, стары запавет дае нам, апісвае нам гісторыю, калі прадстаўнікі нейкага племені згвалтавалі дзяўчыну, мужчыны, і яе браты ці родзічы адпомсцілі ім, і яны выразалі ўсё пасяленне. І вось для таго, каб помста не была такой вось неправамернай, которая там у разы памножаная, у дзесяткі разоў памножаная, уводзіцца гэтае правіла вока за вока і зуб за зуб. Канешне ж, нам гэта дзіка гучыць ужо з такой ментальнасцю евангельскай, хрысціянскай, але калі ўлічваць, што ўсё-такі духоўнае жыццё мае свае ўзроўні, і стары запавет не мог пачуць евангельскай пропаведзі, для яго это зусім незразумела было б, то проста ёсць свае стадыі. І на нейкім там узроўні вось гэтай дзікасці, назовём гэта так, гэтае правіла вока за вока і зуб за зуб, яно сапраўды магло выглядаць як нейкая форма гуманнасці. Гэта нейкі такі каментар, мяне ён па-свойму неяк там уразіў. Это таксама як бы ў капілку да той тэмы, як нам цяжка з нашым спосабам мышлення разумець тое, што адбывалася 3000-4000 гадоў таму. Нам хочацца нашымі катэгорыямі глядзець. А на самой справе нам цяжка нават зразумець тое, што было ў пачатку 20-го стагоддзя, калі добра падумаць. Таму это такая навука для нас, што асцярожна і не судзіць, і сапраўды не ўсе гісторыі трэба глядзець вось нашай ментальнасцю сучаснай. Далей мы чуем, Христос кажа: а я вам кажу, не адплачвайце злому.
паралельным тэксце у Евангелія ад Лукі, як мы ўжо разбіралі, таксама гучаць гэтыя навукі Нагорнай пропаведзі, гэты ўрывак прапускаецца. Не працівіцца злому, гэты матыў прапускаецца. Цікава, што многія даследчыкі, вось дзіўна это гучыць, згадзіцеся, да? Я вам кажу, не адплачвайце злому. Многія даследчыкі разважаюць пра тое, пра якое зло тут ідзе гаворка. Некаторыя казалі, што зло разумеецца як д'ябал. Ну і ввогуле, па мне, канешне, вельмі дзіўная версія не адплачваць д'яблу. Но ў тым сэнсе, што ён зласлівы, ён будзе помсціць і будзе яшчэ горш. Я не ведаю, як там разважалі людзі, прыхільнікі такой вось версіі, ну пра што ідзе размова, ну не ведаю, ніяк не каментую гэтага. Другая версія, гэта ўспрымалі, што зло такое, як сусветнае. Такое даволі абстракцыйнае, вось як сусветнае, которое прысутнічае ў чалавечай цывілізацыі. Як бы ў нейкім сэнсе не прабуйце змяніць гэты свет, вы яго не зменіце, таму што тут панаванне цемры. Такім шырокім значэнні. Ну, гэта ўжо крыху больш зразумела, але таксама версія, як па мне, так сабе. І нехта трапна заўважыў, што вось гэтыя такія аддаленыя, назовем это так, філасофскія разважанні, лепш не ўкідацца ў іх. Чаму? Таму што слухачы Хрыста гэта былі вельмі простыя людзі. І яны не разважалі пра панаванне сусветнага зла, пра нейкія там такія небачныя схемы філасофскія. Яны пра гэта не разважалі. Для іх зло праяўлялася ў канкрэтных рэчах і праз канкрэтных людзей. Нават не факт, што яны аж так пра д'ябла разважалі. Яны бачылі зло ў вельмі канкрэтным праяўленні. І вось як пацвярджэнне гэтай версіі такой даволі, назовём, прыземістай, натуральнай, лагічнай, далей мы чуем, як Хрыстос дае гэтыя прыклады. Калі ўдарыць цябе па штацэ, падстаў другую, калі змусіць цябе ісці, там ідзі, калі змушаюць аддаць кашулю, аддай. Гэта прыклады з канкрэтнага жыцця. Ну і тым больш для нас это цяжэй зразумець. Таму што яшчэ разважаць пра тое, што не супраціўляцца вось этаму сусветнаму злу, тут можна яшчэ паразважаць. А вот калі гэта датычыць канкрэтных сітуацый, і Хрыстос кажа не супраціўляцца, вот это вот яшчэ нам менш зразумела. Пра што ўвогуле тут ідзе размова. Ну і сказаў бы, да, што вот такія вот гісторыі, яны паказваюць, што это не чалавек выдумаў Евангелие. Мы б людзі да такога спосабу прапаведвання, вучэння б ніколі б не дадумаліся. Гэта не наш спосаб мышлення. Як Хрыстос кажа, мы ўжо не раз пра гэта казалі. І як Бог кажа, думкі мае гэта не вашыя думкі. І шляхі мае гэта не вашыя шляхі. Як па мне, такія тэксты складаныя, яны толькі пацвярджаюць праўдзівасць Евангелія. Людзі б да такога не дадумаліся. Тэкст вельмі складаны. І разуменне гэтага тэксту, магчыма, ён вельмі важны быў для Льва Толстога, пісьменніка расійскага, который быў яркім прадстаўніком пацыфізма, супраць вайны. Магчыма, Толсты недзе дайшоў да крайнасцяў, магчыма, недзе там у сваіх пошуках, але сказаў бы так. Вот як это важна шукаць залатую сярэдзіну. З аднаго боку, можа сапраўды не трэба ўпадаць у крайнасці, можа сапраўды нам цяжка разумець дакладна, вось, як у жыцці рэалізаваць гэтыя пастановы Хрыста і пра што тут сапраўды размова. З аднаго боку, да, можа асцярожна з крайнасцямі, а з іншага боку, вось як пісаў Марк Твен, я баюся не тых фрагментаў пісання, которые я не разумею, а баюся тых, которые я разумею вельмі добра. І вось гэта прыклад таго, што па ідэі тут вельмі просты змест. І можа не трэба нам і ўпадаць у крайнасці, магчыма, але адназначна Хрыстос нешта гэтым хацеў сказаць вельмі сур'ёзнае.
даволі радыкальныя. І я думаю, што ў нас скорей нават схільнасць такая ёсць, да, што ну, это не так все страшно, як сказаў Христос, і мы ўвогуле тады не разбіраемся. Мы не прабуем дастасавацца да гэтай навукі ніякім бокам. Мы проста вось гасім гэты радыкалізм евангельскі, ну і ўсё адно жывём па-свойму. Вот это вот другая схільнасць. Як па мне, недзе, канешне, вот не ўпадаць у крайнасць, але ўсё-такі не гасіць гэты радыкалізм евангельскі. Вот это вот, напэўна, важна. Думаю, што гэтую навуку збаўцы мог бы нам патлумачыць Ганді. Падвижнік індійскі, не хрысціянін. Нібыта ёсць такое вось выказванне Ганді, калі ён жыў у Англіі, наколькі я памятаю, разумею, ён вывучаў там навукі, здаецца, адвакатам ён быў, і захапляўся Евангеліем. І калі ў яго спыталіся, чаму ён не стаў хрысціянінам, Ганді адказаў, што я яшчэ не сустрэў тых, хто бы жыў паводле вучэння Хрыста. І недзе там, напэўна, думаю, што вот менавіта Евангелие паўплывала на ягоныя погляды, на ўсю гэтую барацьбу за сваю дзяржаву, за Індыю, вось гэтыя маршы солі, гэтая тэма, назовем это, ненасильственного супротиву. Да, я думаю, что не без уплыва Евангелия. Вось ён доходил до таких перакананняў. Я, конечно, не даследчык и не знаток Ганді, але вось выдаецца чалавек, который спрабаваў практычна ажыццяўляць вось гэтую ідэю, назовем так, пацыфізма. Ён мог бы нешта нам сказаць на гэтую тэму, як разумець гэтыя словы хрыстовыя. Таксама, думаю, у гэтай тэме важна было б, і нават раю, вам я хіба што, можа, і 2 разы чытаў гэтую кнігу, але ўжо зараз, канешне, там усяго не ўзгадаю. Ёсць такі французскі персаналіст, філосаф, католік, веруючы Эмануэль Мунье. Самы вядомы яго твор – это «Маніфест персаналізма». На рускай мове, напэўна, недзе там ёсць у інтэрнэце. Вось. І ягоная, таксама адзін з ягоных твораў гэтага філосафа, гэта па-руску выйшла «Ненасильственное сопротивление». І там Эмануэль Мунье цікава паказвае вось гэтыя крайнасці, у которые мы ўпадаем. Што тое, што Христос прызывае не працівіцца злому, адначасна не азначае, што нам трэба стаць людзьмі бесхарактарнымі. Хрысціянства – гэта характар, гэта пазіцыя, гэта мужнасць духа. І ў нашым разуменні вось не працівіцца злому, гэта не значыць піхні павалюся, як у нас гавораць. А дзе знайсці залатую сярэдзіну, каб не ўпадаць у крайнасці, каб не гасіць радыкалізм евангельскі і адначасна не стацца пацяўпешкай. Ну, цяжка эту мяжу нащупаць, у мяне няма адказаў, і таму хаця бы трэба, думаю, брацца за тых, хто прабаваў у сур'ёз эту тэму ўспрымаць, хаця б такіх, як Ганді альбо Эмануэль Мунье. Зрэшты, ягоную кніжку ў інтэрнэце, напэўна, лёгка будзе знайсці. Называецца «Ненасильственное сопротивление», і ён там полемізуе з Ніцше. Зрэшты, не пужайцеся, што філасофія там даволі просто тэкст даступны для людзей напісана. Што яшчэ на гэтую тэму ненасильственнага так званага супраціву, негвалтоўнага супраціву? Так званае, то я ўжо кажу, негвалтоўны супраціў. Гэта такое светскае паняцце. Христос увогуле не кажа пра супраціў. Это ўжо такое, тое, што нам прыйшло. Вот якраз таки Ганді быў прыхільнікам вось гэтага нурту супраціў, але без гвалту. Христос увогуле не кажа пра супраціў. Такі свой нюанс. Дык вось да гэтай тэмы вельмі цяжкі эпізод. Гэта гісторыя прарока Ераміі. Калі ідзе Вавілон, ёсць пагроза вайны для ізраільскага народа, і кароль ізраільскі патаемна шукае ратунку ў Егіпта.
То есть ён збіраецца на вайну з Вавілонам, чакае, што Егіпет яму дапаможа. І Бог праз прарока Ерамію прызывае насуперак усякай логікі людской, прызывае, каб не супраціўляліся Вавілону. Вось гэта вельмі цяжкі момант у Святым Пісанні. І Бог паказвае, што гэта ён, Бог дапускае гэтую акупацыю, гэтую вайну і гаворыць, будзеце супраціўляцца, загінеце. Не будзеце супраціўляцца, выжывеце. І Бог паказваў, чаму ён дапускае. Таму, што народ зграшыў, таму, што народ адышоў ад Бога, і гэта ёсць наступствы, в нейкім сэнсе, хоць не люблю гэта слова, кара Божая, назовём педагогіка Божая. Такая вельмі суровая і неабходная. І не ідзе гаворка пра тое, што Вавілон добры. Абсалютна не. Гэта вялікая цывілізацыя, але ў плане закону Божага па-свойму вар'яцкая цывілізацыя. І той самы знакаміты Навуходанасор, светская гісторыя, канешне, яго ўзгадвае як вялікага караля, который пабудаваў імперыю і горад сам Вавілон, і там знакамітыя сады вавілонскія, і тая самая вежа, там раскопкі, некалі цікавіўся гэтымі ўсімі рэчамі, ўсё это адкрыта археолагамі. Дык вось Вавілон, кажа Біблія, ён здурнеў напрыканцы свайго жыцця. І нібыта светская гісторыя гэта ведае, што вось гэты чалавек з такімі нравамі вар'ят па-свойму, што ён, мякка кажучы, не падарунак быў. І Бог, калі нават Біблія называе Вавілона Навуходанасора, кажа, слуга мой Навуходанасор, то таму, што ён біч у руцэ Божай для Ізраіля, а не таму, што ён добры. Не таму, што ён праведны. Это не ў гэтым увогуле рэч. Дык вось этот казус Ераміі. Думаю, што ён пераклікаецца з нашым матывам, што не трэба супраціўляцца. Але гэта казус Ераміі, гэта не адказ на ўсе сітуацыі жыццёвыя. Гэта проста такая сітуацыя, такі эпізод гісторыі, і такое канкрэтнае рашэнне Божае. За грахі ідзе вайна, ідзе акупацыя, не супраціўляйцеся. І яшчэ, што, напэўна, у гэтай тэме важна, нам цяжка гэтую тэму разумець, таму што нам хочацца адказаць на пытанне, дык як жа ж нам рабіць у канкрэтных сітуацыях. Як Ерамія прапаведаваў не супраціўляцца ці супраціўляцца у выпадку агрэсіі іншага чалавека, я ўжо не кажу пра геапалітыку, іншага чалавека, супраціўляцца ці не супраціўляцца, шчаку падстаўляць ці ўсё-такі не падстаўляць. Я думаю, што складана, што нам хочацца вывесці правілы. Як у многіх, у нас ёсць адказ, як у многіх выпадках, адказ на ўсе сітуацыі, на ўсе жыццёвыя выпадкі. А думаю, так няма. Думаю, што жыццё яно непаўторнае, і ўсе эпізоды яны розныя, і агрэсары яны розныя. І ў адным выпадку трэба так паступаць, а ў іншым магчыма па-другому. У нейкім моманце Хрыста хочуць скінуцца з скалы ў Назарэце, ён не дазваляе гэтага зрабіць. У іншым моманце прыходзіць яго арыштаваць, і ён дазваляе. Жаўнеры б'юць Хрыста, і Хрыстос маўчыць, калі ўжо там адбываецца суд над ім. Але ёсць момант, дзе яго ўдарылі, і ён кажа жаўнеру, чаму ты мне так зрабіў? Калі я нешта дрэннае зрабіў, скажы мне. Калі не, чаму ты б'еш мяне? І вось чаму ў адным выпадку Хрыстос маўчыць, а ў іншым усё-такі не агрызаецца, але гаворыць? Цяжка сказаць. Да чаго вяду? Што шалёна важна мець мудрасць Божую, мець вадзіцельства Божае, мець вадзіцельства Святога Духа. Там, дзе мы хочам вывесці правілы на ўсе сітуацыі. Як, скажыце мне, як канкрэтна паступаць у такой сітуацыі? Гэта нашае светскае мышленне такое, сказаў бы нават мірское, і яно памылковае, таму што Біблія нам не дае нормы. Гэта не канстытуцыя, гэта не кодекс гэтых там, што там, крымінальны ці яшчэ які. Гэта
кірунак нейкі, который паказвае нам думкі Божыя, але ў Бібліі няма адказу на ўсе гісторыі. Ты павінен вось гэтыя гісторыі пачуць, усур'ёз іх успрыняць, зразумець, што это воля Божая, і спрабаваць іх прыкладваць да канкрэтнай сітуацыі. І часта так будзе, што нават эпізоды ў Бібліі яны могуць пярэчыць адзін аднаму. Да, і гэтаму нават не здзіўляцца, ну, таму што Біблія не выводзіць нормаў, як заканадаўства такога. То есть водительство Святого Духа тут шалёна важное. И калі мы гэтага не разумеем, что вось этот эпизод Ерамии, это не правило. Это конкретная ситуация, это конкретное кіраванне Святым Духом. Іншыя эпизоды будуць зусім іншыя. Калі мы гэтага не зразумеем, ну, нам цяжка будзе з такімі радыкальнымі тэкстамі. Яшчэ такая думка, это ўжо думка ад мяне, я не чытаў это нідзе, але так прызадумаўся. Вядома, што Евангелія ці ўвогуле Біблія это розныя жанры літаратурныя, і таксама Біблія выкарыстоўвае гэтыя жанры перабольшвання. Некаторыя кажуць, што это спецыфіка ўвогуле мышлення бліжняга ўсходу. Глядзіце, мы недавно з вами разбирали тэкст чужалоства. Калі Христос кажа, калі вока твоё спакушае цябе, вырві яго. Ніхто ж з нас даслоўна гэтага не ўспрымае. Што трэба вока вылупліваць ці руку сабе адразаць, калі рука спакушае. Мы ўспрымаем гэта як метафора. Як пераносны сэнс, але таксама нейкі вось важная інфармацыя гэтым вобразам яна падаецца. Дык вось я прызадумаўся, цікава, ці ў гэтым выпадку таксама не ідзе гаворка пра метафору. Гэта чыста моя думка, это не даследчыкі пра это гавораць. Калі ўсё-такі ў вучэнні Хрыста ёсць метафоры, я так асцярожненька пра гэта думаю, цікава, ці вот этот вот момант падстаўляць шчаку, ці это выпадкова не метафора. Нічога не сцвярджаю, просто дзялюся думкай. Яшчэ на гэтую тэму, чтоб мяне найбольш трошку бударажыла ў гэтай тэме, што яна, вось гэтая тэма не супраціўляцца злу, назовём это так, у канкрэтным праяўленні, гэта тэма ўсё адно як козыры у рукі нашым ворагам і людзям подлым. Гэта тыя эпізоды, которымі нас часта хрысціянаў будуць лавіць. Напрыклад, тое самае, як пазычаць грошы. Вот як Христос кажа, хто просіць у цябе, давай, і не адварочвайся ад таго, хто хоча пазычыць у цябе. Дык некаторыя, ведаючы гэты эпізод, яны спецыяльна будуць прыхадзіць так і прасіць. Ведаючы, што ты, як хрысціянін, пачнеш мяцца, і людзей саміх грошы будуць, але ўсё адно прыйдуць прасіць. А яшчэ, як Христос кажа, не чакайце ўзамен нічога, дык яны аддаваць не будуць. Альбо будуць адцягваць гэты момант, каб аддаваць. І вось тое, што мы сёння чуем, на жаль, гэта ўсё адно як такія, козыры, назовём это так, людзям, ці сумнівным, ці нават увогуле подлым, каб маніпуліраваць намі, маніпуляваць святым пісаннем. Я думаю, пытанне, ці Христос гэта хацеў? Ці это ўвогуле по-божаму, каб так табой маніпулявалі? Просто таму, што так напісана ў Бібліі. Я думаю, што это не Божы спосаб мышлення. Такі ўзгадваю такую гісторыю. Некалі з ім пазнаёміўся з гэтым чалавекам. Веру, што сапраўды, канешне, Божы, класны чалавек. Это былы вайсковец, былы десантнік, ВДВшнік. Не ведаю, ці служыў у Афганістане, ці не. І ён пасля таго, як вярнуўся з арміі, ён там нейкім моманце пачаліся ягоныя запоі, стаў піць, недзе алкагалізм, такая бесталковае жыццё пачалося. І там недзе з гэтым алкагалізмам ён перажыў навяртанне вельмі глыбокае. Ён пайшоў у пратэстанцкую царкву, стаў пратэстантам. І ягоныя ўсе сабутыльнікі, дзе ён там жыў у прытонах, дзе разам пілі, яны калі ўбачылі, што ён стаў веруючы, яны сталі ім гэтым тэкстам маніпуляваць. І калі сталі да яго зноў прыхадзіць, давай вып'ем, дай нам грошы, дай тое-сёе, ён не згаджаўся.
І адзін з іх там некалі кажа: дык ты што ўжо цяпер такі веруючы, калі я падстаўлю, калі удару цябе ў правую шчаку, ты што мне і левую падставіш? Ну, пра што я кажу, это эпізоды маніпуляцыі. На што ён не разгубіўся і сказаў, ну это мне перасказвалі ягоныя словы: ведаеш што, я ў сваім жыцці столькі шмат злога нарабіў, столькі гаўна ў маім жыцці было, і Гасподзь за ўсё мяне прабачыў. Таму калі зараз я цябе стукну, то ён і за гэта мяне прабачыць. І ўсе вот гэтыя таварышы, яны, канешне, пасля такога ад яго адчапіліся, а стукнуць ён мог, таму што як былы десантнік, да, то есть чалавек, канешне, пракачаны. Ну і нешта ў гэтым ёсць там, да. Можа, здаецца, што так не зусім нават аж так па-хрысціянску, але нешта ў гэтым ёсць, вот не згубіць характар. Вот пра гэта будзе казаць Эмануэль Мунье, пра што я ўзгадваю. Вот не згубіць характар цябе як чалавека, як асобу. Ну, нешта так. Ідём далей з вамі ў разважанні. Трошку другі эпізод, але як па мне, это тая самая тэма, яна проста працягваецца з трошку іншым акцэнтам. 43 верш і да канца, да 48 верша, да канца раздзела. Вы чулі, што сказана: «Любі бліжняга твайго, а ненавідзь ворага твайго. А я кажу вам, любіце ворагаў вашых і маліцеся за тых, хто пераследуе вас, каб сталіся вы сынамі Айца вашага, які ў нябёсах. Бо ён загадвае сонцу свайму узыходзіць над дрэннымі і добрымі і пасылае дождж на справядлівых і несправядлівых. Калі ж вы будзеце любіць тых, хто любіць вас, якую маеце ўзнагароду? Ці ж не тое самае робяць і мытнікі? І калі вітаеце толькі братоў вашых, што асаблівага робіце, ці ж не тое самае робяць і язычнікі? Таму будзьце дасканалымі, як дасканалы Айцец ваш нябесны». І гэта мы сканчваем наш 5 раздзел Евангелія ад Матвея. Тэкст пачынаецца. «Вы чулі, што сказана: любі бліжняга твайго і ненавідзь ворага твайго». Прамога такога выказвання ў старым запавеце няма. Ёсць выказванне «любі бліжняга твайго», зрэшты, это вядомая запаведь. «Ненавідзь ворага твайго» не. Гэта скарэй за ўсё трактоўка, которую ўжывалі кніжнікі. Альбо эліта рэлігійная Ізраіля. І Христос, ведаючы гэтую трактоўку, ведаючы, што вот так вот вучаць людзей у сінагогах, ён гаворыць этую фразу. Вы чулі, што сказана. То есть, скорей за ўсё, не прамым тэкстам у Святым Пісанні, а сказана недзе там у сінагогах. І гэтае выказванне слухачам Хрыста было вядомае. І зрэшты, ненавідзь ворага твайго. Для габрэяў гэта было нават па-свойму натуральна. Таму што яны былі замкнутой такой культурай, і там, дзе габрэі знаходзіліся, у чужых цывілізацыях, краінах, дзяржавах, яны заўсёды былі самі па сабе. Зрэшты, я чуў, як чытаў успаміны такіх гісторыкаў старажытных, яны пісалі, што за гэта габрэяў страшна не любілі. Таму што яны нідзе не перажывалі асіміляцыі. Яны ўсюды былі самі сабе. Вось. І даволі такі злапамятнымі былі як нацыя. Пра гэта ўзгадваюць старажытныя гісторыкі, да, што яны ворагаў сваіх не талеравалі асоба. Таму габрэяў часта іх і прыціснялі. Вядомая гісторыя, калі ў нейкім там годзе, можа і не раз нават было, у Рыме адбываліся пагромы габрэяў, іх выселялі, гэтых габрэяў. Таму што это была такая культура ці народ, не падобны да ўсіх іншых, улічваючы, што ў Рыме там жылі розныя народы. І вось гэтая злапамятнасць габрэяў, да, і вось такая адасобленасць, для іх вот эта вот тэматыка «ненавідзь ворага твайго», яна была зразумелай. Там пытанняў нават не ўзнікала. І зрэшты, я думаю, не ў апраўданні, канешне, габрэям, не ў апраўданні гэтай логікі,
Але вот думаю, улічваючы, што яны рэлігія монатэістычная. Гэта значыць рэлігія, которая верыць у аднаго Бога, адзінага. А вакол усе пагане, усе язычнікі. Яны пакланяюцца многім багам. І габрэі, нават са сваёй верай, са сваёй рэлігіяй, яны былі не прышы кабыле хвост. Яны ўсюды былі чужымі. Таму вось гэтая адасобленасць, яна між іншым таксама такім рэлігійным фактам справакаваная. Габрэі не жаніліся і замуж не выхадзілі, як правіла, з чужымі. Зрэшты, закон Маісея ім наказваў са сваіх браць сабе ў жоны ці ў жоны, як правіла, мужчына ж браў. Таму вот такая рэч. Для іх эта запаведь была даволі такі зразумелая. Гэтая трактоўка, не запаведь, а трактоўка. Христос кажа: «А я кажу вам, любіце ворагаў вашых, маліцеся за тых, хто пераследуе вас, каб сталіся вы сынамі Айца вашага, які ў нябёсах». Многія кодексы Святога Пісання не маюць гэтага тэксту. Карацей, тэкст 44 верш даволі адрозніваецца ў многіх кодексах. Рускі пераклад гаворыць: «Любіце ворагаў вашых, благаслаўляйце іх». Там ужо пад рукой не маю рускага перакладу, не ўзяў. «Благаслаўляйце, благатваріце і маліцеся». Вот 3 эпізоды гучыць. Цікава, што ў беларускім перакладзе не. Напісана проста: «Любіце ворагаў вашых і маліцеся за тых, хто пераследуе вас». А ў рускім перакладзе ёсць: «Благаслаўляйце і благатваріце іх». І вот этот момант цікавы. Варта на яго звярнуць увагу. Чаму? Таму што вось гэтых словаў «благаслаўляйце» і «благатваріце» іх няма ў многіх старажытных рукапісах Святога Пісання, але гэтыя моманты узгадваюцца многімі айцамі касцёла і знаўцамі Пісання першых стагоддзяў хрысціянства. І гэтыя словы «благаслаўляйце» і «благатваріце» яны ёсць у Евангеліі ад Лукі. І ёсць такая версія, што ў некаторых рукапісах да Евангелія Матвея дапісалі гэтую версію Лукі. Альбо айцы касцёла, каментуючы Матвея, яны дапісвалі проста, ведаючы, што ў Лукі вось нешта такое ёсць. Як на самой справе было, канешне, цяжка сказаць. Таму атрымоўваецца, што версія Лукі, яна больш шырокая. Атрымоўваецца неяк так. Ян Златавусны, каментуючы гэтыя тэму ўвогуле супраціўлення злу, ці наадварот, не супраціўлення злу, ён кажа, што Христос, ён падае нам 9 крокаў, як навучыцца любіць. І з 39-го верша, который мы ўжо разбіралі, «А я вам кажу, не адплачвайце злому», Ян Златавусны апісвае гэтых 9 крокаў. Я вам не буду гэта тлумачыць, таму што, як па мне, так, маё меркаванне, калі захочаце, пашукайце, маё меркаванне гэта даволі нацянута. Даволі нацянута такой вось, нейкай логікай чалавечай, людской. Таму я аж такой сістэмы, там 9 крокаў, аж такога я асабіста не бачу. Але асабіста я ўсё-такі сістэму і логіку бачу, і яна скарэй у 2 кроках. Першы крок – это тое, што мы з вами разбіралі вершы 38-42, дзе Христос паказвае вот этот першы крок не супраціўляцца праяўленню зла. Цябе б'юць – не супраціўляйся. Змушаюць ісці – не супраціўляйся. Забіраюць нешта – не супраціўляйся. Я б сказаў бы так, як Христос усядно вучыць нас не праяўляць гнеў тады, калі людзі да нас з агрэсіяй. У псіхалогіі ёсць такое класнае паняцце, я не адзін раз з гэтым сустракаўся, ёсць такое паняцце не быць чалавекам рэакцыі. Гэта значыць, да цябе праяўляецца там нейкая агрэсія, ты яе ўспрымаеш як агрэсію, як правіла, людзі тут жа рэагуюць. Альбо там эмоцыямі, альбо размовамі, крыкамі і так далей. Ёсць паняцце не быць чалавекам рэакцыі, не рэагуй тут жа.
Я гэта называю побольш сучаснаму і часта людзям такую параду даю: нажмі на паузу, не рэагуй, дай сабе час, памаліся, пахадзі, падумай, можа трэба вярнуцца да праблемы, але добра прадумай усю стратэгію, што сказаць і што рабіць. Дай паузу. Вот там, дзе людзі не робяць этой паузы, адразу ідзе рэакцыя, вот там вот праблемы часта нараджаюцца. І выдаецца, што Христос праз тое, што прызывае нас не рэагаваць на зло, это ўсё адно як прызыў, вот я так асабіста бачу, як прызыў нажмі на паузу, да, захавай супакой. Нічога яшчэ не рабі, проста захавай супакой у гэтай канфліктнай сітуацыі. А другая частка, вот ужо 43-го верша, 44-го нават, я кажу вам, любіце ворагаў вашых і так далей. Гэта ўжо крок далей. Калі ты змог захаваць супакой, цяпер падумай, як зрабіць дабро для твайго ворага. Цікава, што увогуле любіць, гэта, канешне, нашая натура чалавечая. Гэта характэрна. Это для нас нормально любіць. Для блізкіх нам людзей праяўляць нейкі клопат. І, як Христос пасля кажа, калі вы любіце толькі тых, которые любяць вас, то якая вам заслуга, это ж робяць і грэшнікі. То есть это натуральна, это нормально, што так робяць. Я б сказаў бы так, у самыя цяжкія часы маразма, тэрора, ненавісці людской, гэта часы вайны, часы рэжымаў, камуністычнага, сталінскіх часоў, калі буйствавала НКВД, альбо фашысцкі рэжым, нават яны, вось тыя, каго мы называем катамі, ці гэта там НКВДшнікі былі, ці это нацысты былі, яны ўсё адно мелі сваіх дзяцей і сваіх жонак. І яны маглі ісці нішчыць людзей у концлагерах, альбо расстрэльваць. Это для іх была праца. А вечарам прыхадзілі і абнімалі сваіх дзяцей. Канешне ж, недзе людзі не вытрымлівалі такога дысбаланса. Некаму там, можа, і праўда, там і крыша ехала, да, у некага там і дома, магчыма, насілле было. І тым не менш, да, то есть любіць сваіх, гэта ўсё-такі натуральна. Любіць сваіх. Можна іншых нішчыць, а сваіх любіць. Гэта натуральна. Христос прызывае да нечага большага. Ён прызывае, каб любіць ворагаў. Само па сабе такая штука не прыходзіць. Гэтаму трэба вучыцца. І ў гэтым другім кроку, вось пачынаючы з 44-го верша, пан Езус прызывае нас, так я это асабіста бачу, это мой каментар, пан Езус прызывае нас да гераізма любві, да ненармальнасці, назовем это так. І вось тут вот ідуць канкрэтныя парады Хрыста. То есть у гэтым другім кроку я бачу чарговыя крокі ужо па версіі Лукі, назовем это так. Езус кажа, любіце ворагаў вашых, а гэта значыць благословляйте іх, благотворите. Это значит творите добро, благо творите. І трэці крок, маліцеся за тых, хто пераследуе вас. Той, каму цяжка прабачыць, перш за ўсё павінен маліцца за свайго абідчыка. Нават калі эмоцыі штармяць і недзе там у мяне нязгода, я малюся насуперак сваім эмоцыям, што б я не перажываў, у імя Езуса Хрыста прабачаю, благословляю гэтаму чалавеку, кім бы ён не быў. Это не факт, што вы станецеся сябрамі. Ворагі на тое ворагі, што яны астаюцца ворагамі. Глядзіце, цікавы момант, калі мы часта чакаем, што яны памяняюцца. Не факт, што яны павінны памяняцца. Калі вораг памяняўся, ён становіцца маім блізкім, то гэта ўжо не вораг. Называем рэчы сваімі імёнамі, ён становіцца маім сябрам. Калі раптам перажыў навяртанне, яму вочы адкрыліся. Гэта ўжо не вораг. Пан Езус кажа, молиться, благотворить и благословлять тых, которые ворогами надалей застаются. Нічога не поменялося. И не факт, что мне з ими трэба сядзець за адным столом и стать сябрамі.
і жыць як ні ў чым не бывала. Не пра гэта размова ідзе, а пра тое, што вучыцца любіць людзей, которые насамрэч гадзёнышы. Ну і для гэтага трэба мужнасць, і да гэтай мужнасці запрашае Христос, вось вучачы гэтым 3 крокам, як любіць такіх людзей. Гэта значыць благаслаўляць, благотворить, творить добро и молиться за их. Ну так бы этот текст комментовал. Думаю, что до нашей темы классным будет нам поглядеть на версию, не на версию, а на фрагмент послания до римлянов. Думаю, тут трошку по-другому, але те самые мотивы нам показанные. Римлянам 12 раздел, 14 верш. Благословляйте тых, хто переследує вас. Благословляйте, а не проклинайте. Пасля далей читаем. 17 верш и далей. Нікому не отплачивайте злом за зло, але дбайте об добрым перед усімі людьми. Со свайго боку, калі магчыма, жывіце ў супакоі з усімі людзьмі. Жывіце ў супакоі не значыць будьце сябрамі, не значыць будьце наіўнымі, не значыць давярайце ўсім. Жывіце ў супакоі з усімі людзьмі. Не помсціце за сябе, умілаваныя, але дайце месца Божаму гневу, бо напісана: «Мне помста, я аддам», кажа Пан. Але калі вораг твой галодны, накармі яго, калі прагне, напаі яго, бо так робячы, збярэш яму на галаву гарачае вуголле. Не будь пераможаны злом, але перамагай зло добром. І гэтым сканчваецца 12 верш паслання да рымлянаў, 12 раздзел, 21 верш. Цікава, што гучаць словы, бо так робячы, збярэш яму на галаву гарачае вуголле. Як па мне, то, канешне, пра гэта нам думаць не трэба, як па мне. Это ўсё адно нейкі такі трошку гучыць матыў жадання помсты. Да? Я буду рабіць добро, але ў выніку гэтае добро табе вуглямі станецца. Я скажу так, што часам так ёсць. Это просто факт такі ёсць, да? што, напрыклад, калі калдуе ведьма, і веруючы пачынае супраціўляцца ў малітве ёй, не жадаючы ёй зла, не пасылаючы ёй нейкага духоўнага зла, просто пачынае маліцца об абароне і благаслаўляць гэтую ведьму, то яна гэта балюча адчуе, як правіла. То есть тое зло, которое яна пасылае некаму, а гэты нехта пачынае по-божаму супраціўляцца і просто молиться об обороне, то гэтае зло да яе пачынае вяртацца, і яно становіцца гэтымі гарачымі вуголлямі, пра которые кажа пасланне да рымлянаў. Таму ў практыцы так рэальна дзеецца, але нам гэтага жадаць не трэба. Так бы скаментаваў. Это не трэба нам хацець, але рэальна так дзеецца. Часта дзеецца, да. Далей яшчэ важны верш. 45 верш. «Каб сталіся вы сынамі айца вашага, які ў нябёсах, бо ён загадвае сонцу свайму узыходзіць над дрэннымі і добрымі і пасылае дождж на справядлівых і несправядлівых». Любіць ворагаў, праяўляць любоў да ўсіх і сваіх і чужых, да чаго заахвочвае Христос, назовем это гэтымі двумя кроками. И таким способом мы становимся, идем дорогой усыновления. Потому что Отец Небесный, Он добрый да ўсіх. Нам гэта цяжка зразумець. Чаму Ён талеруе, чаму Ён чакае, чаму не помсціць. Тому что мы другими катэгорыямі думаем. А для Яго усе дзеці, і нават гэтыя гадзёнышы, каго мы называем самымі вялікімі гадзёнышамі, яны таксама ягоныя дзеці. І вось гэты момант важны, што увогуле ёсць у Пісанні шмат матываў, которые паказваюць нам, што Бог нас хоча ўсынавіць. Праз Езуса Хрыста, у Духу Святым, Бог хоча нас усынавіць. Это вялікая тэма ўсынаўлення. І гэта шлях для кожнага веруючага. Напэўна,
Найбольш на гэтую тэму будзе казаць нам пасланне да галатаў, 4 раздзел, верш 4 і 7. Калі надышла паўната часу, паслаў Бог сына свайго, народжанага ад жанчыны, падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі ўсынаўленне. Бог паслаў сына, каб мы атрымалі ўсынаўленне. А паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашае сэрца духа сына свайго, які ўсклікае Абба, Ойча. Таму ты ўжо не слуга, а сын, а калі сын, то і спадкаемца Божы. То есть Бог паслаў Отец, Бог Отец паслаў сына, каб мы атрымалі усынаўленне, а Дух Святы ў нас, калі мы вадзімыя Духам Святым, ён даводзіць да таго, што мы ўрэшце усур'ёз Бога называем айцом. Не проста словамі «Ойча наш», як мы молімся, а ўсур'ёз у нас такія адносіны, як паміж дзяцьмі і паміж нашымі бацькамі. Такімі самы лепшы варыянт гэтых адносінаў. І гэта робіць Святы Дух. І ў Пісанні будзе даволі шмат тэкстаў пра гэтую тэматыку ўсынаўлення, і адзін са шляхоў усынаўлення нам паказвае Христос у нашым тэксце. Калі навучыцеся любіць ворагаў, не помсціць ім, а нават рабіць дабро і любіць іх, то гэта шлях да ўсынаўлення. Такое абяцанне нам дае Гасподзь, это вельмі сур'ёзны пункт насамрэч. Таксама гучыць там 47 верш. Калі вітаеце толькі братоў вашых, што асаблівага робіце. Мы это трошку разбіралі, да, что вот эта любовь натуральная, Христос призывае не до натуральной любви, а до некого героизма. И, конечно, контекст братов. Но в Новом Завете браты – это те, кто по духу, те, кто за Христом. Это не, однозначно не родичи. Это браты по сердцу. Для габрэяў гэтая логика была блізкая. Яны таксама аб'яднаныя вакол закону Божага. Вось гэта іхныя браты. Это нават не пытанне нацыянальнасці, хаця таксама пытанне нацыянальнасці, але аб'яднаныя вакол саюза з Богам. І апошні верш 48. Таму будьце дасканалымі, як дасканалы Отец ваш нябесны. Многія над гэтым пунктам спатыкаюцца і разбіваюцца, веруючыя. Гэта матыў дасканаласці. Што значыць быць дасканалым? Бязгрэшным? Отец нябесны, Бог бязгрэшны, ясна. Калі нехта з нас будзе думаць, што ён дойдзе да такой дасканаласці, гэта, канешне, утопія. Часам людзі спавядаюцца з вялікім жалем і болем, я абяцала, ці абяцаў больш не грашыць, і, на жаль, зноў зграшыў, зноў мне не выйшла. Дык, это норма. У сэнсе мы можам нейкі грэх дайсці да таго, што ён не будзе паўтарацца, мы з ім справімся, але ніколі не будзе такой схемы, што мы увогуле перастанем грашыць. У гэтым спосабе дасканаласці мы да Бога ніколі ў жыцці не дойдзем. Это утопія. Той, хто думае, што ён некалі увогуле перастане грашыць, это вялікая утопія, вялікая наіўнасць. Это такі наіўны, павярхованы перфекцыянізм, назовем это так. І зрэшты Пісанне нам кажа, што той, хто кажа, што не мае граху, падманвае самога сябе. Дык як жа ж нам тады разумець, будьце дасканалымі, як дасканалы Отец ваш нябесны? У чым гэтая дасканаласць? І больш нам гэты тэкст патлумачыць Евангелие ад Лукі, таму што у Лукі гэта будзе 6 раздзел 33-36 верш, гучыць так. Калі чыніце дабро тым, хто вам чыніць дабро, якая вам за тое падзяка, і грэшнікі робяць тое самае. Калі пазычаеце тым, ад каго спадзеецеся атрымаць назад, якая вам за тое падзяка, бо і грэшнікі пазычаюць грэшнікам, каб атрымаць столькі ж. Але вы любіце ворагаў вашых, рабіце дабро ім, вот я казаў, благотваріце, мы бралі этот тэкст з Лукі, пазычайце, не чакаючы нічога ўзамен,
а ўзнагарода вашая будзе вялікая, і будзеце вы сынамі Найвышэйшага, бо Ён ласкавы да няўдзячных і да злых. Будьце міласэрнымі, як і Айцец ваш міласэрны. Атрымоўваецца, ў версіі Лукі гучыць не паняцце справядлівасці, будьце справядлівымі, як Отец ваш справядлівы, але гучыць будьце міласэрнымі, як Ён міласэрны. І, канешне, таксама для нас это по-свойму недосягальна, таму што настолькі міласэрным, як міласэрны Отец, нам ніколі не атрымаецца быць, і тым не менш, наследаваць яго ў міласэрнасці для нас намнога больш рэальна, чым у праведнасці, так бы гэта сказаў. Ну, зноў ж, это не мае думкі, недзе там вычытаў каментатараў, которые на гэта звяртаюць увагу. Дзякую вам усім за ўвагу. Спадзяюся, нам усім на карысць гэтае слова. Не бойцеся радыкалізма евангельскага. І, можа, апошняе скажу, слова, яно для ўсіх. І для мяне асабіста. Тое, што нехта не можа слова выканаць, нават хорошы Божы хрысціянін, бо ён не разумее яго, бо для яго это застрашна, гэта не значыць, што я не змагу выканаць. Успрымайце вось гэтыя радыкальныя тэксты так, не глядзіце ні на кога. Слова это для нас усіх, і адначасна гэта прызыў канкрэтна мне. Ну, это як таму, каб той радыкалізм евангельскі, который невыканальны для многіх, не значыць, што яго не змагу выканаць я. А ну ж Господь мне вот дасць такую міласць, адвагу, і я ўсё-такі нешта ўсур'ёз тут успрыму, нават калі іншыя не ўспрымаюць. Пахвалёны Езус Христос.